Татаршанская битва засталася ў гісторыі не толькі як адна з найбуйнейшых бэталій у Еўропе 16 стагоддзя, але і як узор, як прыклад таго, як у некалькі разоў меншае войска здабыло бліскучую перамогу над велізарнымі сіламі праціўніка. Астрозскага тады часта параўноўвалі з антычным палкаводцам Ганнібалам. За 2 гады да гэтага маскоўскі князь Васіль III абвясціў новую вайну вялікаму князю. Тады ягоным воеводам удалося авалодаць нашым старажытным Смаленскам, і у Крэмлі марылі захапіць усю Беларусь. Васіль III загадаў падначаленым прыгнаць беларускае войска пугамі, як жывёлы да маскоўскай брамы, зрабіць усіх невольнікамі. Ім удалося маскоўцам захапіць Крычаў, Мсціслаў, Дуброўну. Яны падыходзілі да Менска. Насустрач выйшаў з войскам вялікага княства гетман Астрозскі. І маскоўскія воеводы Челядніны, Булгакаў, Голіца сабралі сваю збройную сілу на беразе рэчкі Крапіўны, недалёка ад Доршы. Летапісы паведамляюць, што у ворагаў было 80 000 коннікаў. Гетман вёў з сабой 30 000 конных і пешых ваяроў, як кажуць летапісы і хронікі. Маючы такую перавагу, ворагі не сумняваліся, што лёгка здабудуць перамогу. Цяпер гісторыкі нашы лічаць, што гэтыя лічбы завышаныя з аднаго і з другога боку, але што менавіта такія былі суадносіны, амаль 1 до 3, ніхто не сумняваецца. Вот это войска Астрозскага ідзе на поле бітвы. Бачыце? Конніца, пехотнікі, артылерысты. Уначы з 7 на 8 верасня Астрозскі падышоў да Дніпра, пераправіў свае аддзелы на другі бок рэкі. Конніца спачатку перайшла рэку ўброд, а потым майстры нашы хутка навялі 2 пантонныя масты. От, бачыце, па пантонах ідзе наша артылерыя і пехотнікі там ідуць. Пантонныя масты з такіх добра звязаных, заспакляваных дошак. І на досвідку 8 верасня стаялі ўжо палкі Астрозскага у баявым парадку насупраць ворага. Зірнуўшы на адзін бок, на левый, Астрозскі бачыў конніцу, якой камандаваў Юрый Радзівіл. Юрый Радзівіл, ён стане потым пераемнікам пасля смерці Астрозскага на пасадзе вялікага гетмана. Юрый Радзівіл перамог, забегаючы наперад, 30 бітвах, яго называлі Геркулесам літоўскім. Значыць, левым флангам конным камандуе Юрый Радзівіл, на правым фланзе стаіць наёмная польская кавалерыя, у цэнтры стаяць пехота наша стаіць з агнепальнай зброяй, і гарматы, артылерыю, большую частку князь схаваў з засадзе у лесе. І вот загрымелі бубны баявыя, заспявалі трубы, сурмы з турынах рагоў. Нашы войскі заспявалі Багародзіцу і Сеча. Пачалася. Спачатку рыцары Астрозскага адбілі першую атаку маскоўскай конніцы, і гетман увесь час лётаў на такім даўганогім жеребцы наперадзе, аддаваў загады. Потым пасля абмену атакамі маскоўскія воеводы паспрабавалі абкружыць войска вялікага княства, аднак Астрозскі разгадаў гэту іх задуму, не дазволіў ёй здзейсніцца, і ўрэшце ён ускінуў над галавой булаву і павёў нашу кавалерыю у рашучы наступ. Вершнікі урэзаліся варожыя шыхты, пачалі працаваць шаблямі і дзідамі. Наша зброя была лепшая. Астрозскі, як раней, заставаўся на відавоку, каб дадаваць сваёй узнятай над галавой вялікай гетманскай булавой мужнасці слабейшым. І раптам адбылося нешта нечаканае. Наша кавалерыя на чале з Астрозскім развярнула коней назад, і па камандзе гетмана пачала паспешліва адступаць. Маскоўская конніца з радасным гіканнем кінулася ў пагоню. І вот вершнікі Астрозскага на ўсёй хуткасці несліся да бліжэйшага лесу. І тут гетман зноў узмахнуў булавой,
Кавалерія павярнула на два бакі, паімчала далей, а расейцы апынуліся пад пакінутымі ў засадзе гарматамі, якія пачалі працаваць смяротна і трапнымі стрэламі сваімі просто сеялі смерць в гэтых непрыяцельскіх шэрагах, і маскоўцы кінуліся ўцікаць. Наша кавалерія была гатовая да пагоні, 5 міляў гналі гэтых уцікачоў, захопнікаў. Літоўская міля гэта 7,7 кіламетра. Тады складала, шмат хто патануў у Днепры, у Крапіўні, бо бітва адбывалася там, дзе Крапіўна зліваецца з Дніпром. Ну і в летапісах запісана, што пад Оршай сустрэлі сваю смерць 40 000 захопнікаў, можа быць менш, але ўсё роўна гэта быў поўны разгром, і 10 варожых ваеводаў разам з гэтымі Челяднінам і Булгакавым Голецам трапілі ў палон, а перад бітвай яны кожны хацеў, лічыў, што яго хапае сваіх сіл, каб паасобку разбіць, атрымаць, выслужыцца перад вялікім князем маскоўскім. Я асобна разаб'ю без гэтага другога свайго ваеводы. Это ім таксама дрэнную службу служыла, але, безумоўна, талент Астроска адыграў галоўную ролю, мужнасць нашых ваяроў, лепшая зброя у нашых. Ну і пасля этой перамогі амаль все захопленыя гарады маскоўцамі проці Смаленска былі вызвалены. І так развеяліся мары Васіля III прыгнаць наша войска на здзек пад маскоўскія сцены. Ганцоў, якія прывезлі гэтую вестку пра разгром, Васіль III, паводле маскоўскіх звычак, загадаў усіх павесіць на стенах маскоўскіх. Эта Аршанская бітва засталася ў гісторыі не толькі як адна з найбуйнейшых бэталій у Еўропе 16 стагоддзя, але і як узор, як прыклад таго, як у некалькі разоў меншае войска здабыло бліскучую перамогу над велізарнымі сіламі праціўніка. Астроска тады часта параўноўвалі з антычным палкаводцам Ганнібалам. Эту перамогу аршанскую святкавалі ва ўсёй Европе. Тагачасныя такія газеты, улёткі, аднадзёнкі пісалі пра аршанскую перамогу ў Ляйпцыгу, Нюрнбургу, Ріме. У Кракаве ў тым самым годзе 1514 выйшаў зборнік вершаў, прысвечаных аршанскай перамозе. Такі самы зборнік выйшаў у Ріме праз яшчэ 1 год. Ну і ў гонар сваёй выдатнай перамогі гетман Астроскі на ўласныя грошы збудаваў у сталіцы нашай дзяржавы Вільні праваслаўныя храмы Святой Тройцы і Святого Мікалая, якія захаваліся да гэтуль. Ну яшчэ пару хвілін прокрутим наперад. Так, это наша конница переправляется. То, что мы бачили с понтонными мостами, и эта переправа, это только фрагменты великого полотна, великой батальной картины. Далей, это гармата, якая была удельницей. Это картина «Битва под Оршай». Невядомага мастака, але школа вельмі вядомага нямецкага мастака Лукаса Кранаха. І эту картину вы можете пабачыць цяпер у зале старых майстроў у Нацыянальным музеі ў Варшаве, калі будзеце там, абавязкова паглядзіце яе. Тут три перыяды бітвы паказаў мастак. Вельмі цікава, што мастак быў удзельнікам бітвы і сам сябе намаляваў. Бачыце, там дзе пантонны мост, і крыху вышэй, там сядзіць, такі чалавек і глядзіць, на всю эту бітву. Он без зброі, у цывільным там. Ён там намаляваў сам сябе. Тут тройчы намаляваў Астроска на розных этапах бітвы. У верхняй частцы гэта наша войска рыхтуецца да бітвы. У версе, у левой частцы гэта маскоўскае войска, у правой частцы гэта наши рыцары секуцца там, а там далей у версе справа гэта пераправа нашай конніцы, гэта яшчэ перад бітвай. Бачыце, унізе гэта
гэта Днепро, вот это вот река справа, гэта невялікая Крапіўна, унізе Днепро, у Днепры топятся ворагі, вот плывуць іх лямцавыя шапкі, у іх зброя, вот это таксама сведчанне таго, што зброя была горшая, тут у нашых саломы, у іх лямцавыя шапкі. Ну, як мне ўяўляецца, яны там, значыць, кідаюцца ў ваду, і як бы днепровскія самы іх там цягнуць як бы на дно, таксама дапамагаючы нашим ваярам. Ну і гонар, вот, напэўна, апошняе, што хочу сказаць, у гонар этой перамогі народ склаў песню, якой уславляў Астроска, яго смелых ваяроў. Это народная песня, прысвечаная бітве пад Оршай. Вот я вам зараз яе трошки працытую, фрагмент. Там, тут такое слово пяцігорцы, пяцігорцы гэта такое з сярэднім узбраеннем наша кавалерія. А ў нядзельку параненьку сталі хлопцы-пяцігорцы каля рэчкі на прыгорцы, гучаць разам з самапалам, семіпалах ад запалаў, б'юць паўсоткаю з гарматаў. Москва стала на ракаце, места воршу пакідаце, а як з воршы ўцікалі, рэчку невялічку пракліналі, гэту Крапіўну. Бадай та рэчка 100 лет высыхала, як наша слава тутака прапала, бадай высыхала да сканчэння свету, што нашай славанькі ўжо нету. Слава воршы ўжо не горша, слаўся пан Астроскі. Ну і да 500-годдзя перамогі ў 2014 годзе нашы беларускія скульптары на валунах, якія ляжаць на месцы бітвы аршанскай, высеклі партрэты гетмана Астроскага, а таксама ягоных баявых паплечнікаў, ужо згаданага тут Юрыя Радзівіла, ён тады займаў пасаду кіеўскага ваеводы, і яшчэ Івана Сапегі, віцебскага ваеводы. Калі мы вернемся у Беларусь, абавязкова знайдзіце час і з'ездзіце на Аршанскае поле, павяжыце бел-чырвона-белыя стузачкі да памятнага крыжа, ну і пакладзіце лугавыя кветкі да тых валуноў, дзе партрэты нашых герояў, якія здабылі славу вечную у той перамозе. І я думаю, калі-небудзь менавіта гэты дзень, 8 верасня, можа стаць святам абаронцаў айчыны ў Беларусі, а не гэтай прыдуманай бальшавікамі дзень 23 лютага. Ну, вот што я сёння вам хацеў распавесці. Дзякуй.